Шляхціц Казімір Лышчынскі, родам з-пад Брэста, пайшоў супраць царквы ў эпоху контррэфармацыі. Мысляр і вальнадумец, ён наважыўся разважаць пра тое, што Бога прыдумаў чалавек. Такое царква не магла сцярпець. Пасля страшных катаванняў Казімір Лышчынскі быў забіты. Адным з галоўных абавязкаў шляхты была абарона айчыны. Па вучобе ў брэсцкім езуіцкім калегіуме малады нашчадак роду Корчакаў браў удзел у маскоўскай, шведскай і турэцкай вайсковых кампаніях. Казімір ваяваў у шэрагах славутых крылатых гусараў, элітнай конніцы Рэчы Паспалітай. Аднак прага да ведаў перамагла. Ён пакінуў службу і працягнуў вучобу ў Кракаве і Вільні. У 24 гады Казімір Лышчынскі далучыўся да магутнага ў той перыяд ордэна езуітаў. Плённа працаваў памочнікам рэктара ў брэсцкім калегіуме і меў вялікія шанцы на паспяховую кар'еру. Аднак праз 8 год служэння выйшаў з манаскай супольнасці і ажаніўся. У свецкім жыцці Казімір актыўна займаўся грамадскімі справамі. На пасадзе брэсцкага падсудка дапамагаў мяшчанам у судах з езуітамі. У радавым маёнтку Лышчыцы адкрыў школу для дзяцей сялян і шляхты. Тут вывучалі пісьмо, лічэнне, мовы і асновы навук. Акцэнт Лышчынскі рабіў на дэмакратычны дух школы і свецкі характар навучання. Казімір Лышчынскі ўпершыню ўжыў тэрмін «атэіст». Сваімі філасофскімі развагамі дзяліўся са знаёмымі, а таксама запісваў на латыню «сшыткі», якія пасля аб'яднаў пад назвай «аб неіснаванні Бога». З 530 старонак на сёння захаваліся толькі 5. Лышчынскаму належыць выраз «чалавек – стваральнік Бога, а Бог – стварэнне чалавека». Ордэн езуітаў уважліва сачыў за Лышчынскім і яго прамовамі ў сяброўскіх колах. Царкоўнікам дапамог выпадак. Сусед і блізкі сябр дзяцінства Ян Бжоскі пазычыў у Лышчынскага 100 тысяч талераў. Калі прыйшоў час вяртаць грошы, ён выкраў усе 15 сшыткаў трактата і перадаў іх віленскаму біскупу Бжастоўскаму. Гісторыя скончылася тым, што духоўны суд вырак Лышчынскага на смерць. Мысляра месяц трымалі ў вязніцы, патрабуючы адрачэння ад сваіх ідэй. 30 сакавіка 1689 года на варшаўскім рынку Казімір Лышчынскі публічна спаліў свой рукапіс. Пасля яму вырвалі язык і вусны, адсеклі рукі, а потым галаву. Труп шляхціца спалілі на вогнішчы, попел змясцілі ў снарад і выстралілі гарматаю ў бок Турэччыны. Маўляў, з яго прахам мусілі развеяцца яго ідэі. Лышчынскі быў жанаты, меў дзяцей. Пасля прысуду ўсю маёмасць канфіскавалі і перадалі ордэну езуітаў. Частку атрымаў даносчык, былы сябар Ян Бжоскі. Сядзібу Лышчынскага зруйнавалі як прытулак вар'ята. Аднак пасля забароны ордэна езуітаў яго нашчадкі вярнулі правы на зямлю.